Прывітанне ўсім. Пазнаёмцеся з маёй сяброўкай Флорай. Hello. I like your earrings. Thanks. Гэта Лун, гэта Волес, а гэта мой пляменнік Хамф. Hello. Hi. Усе гатовы ісці ў кіно? Yes. Yes. Popcorn. Popcorn. Пачакай, Волес. Устаем, дзеці. Нам час выходзіць. Мы ля кінотэатра. Great. Hooray. Popcorn. Пачакай, Волес. Uncle Harry bought some tickets and some popcorn too. Адзін табе, Лун, адзін для Волеса і адзін для Хамфа. Thank you, Uncle Harry. Uncle Harry. Popcorn. Thank you.